Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем гэтае абмеркаванне с нашим гостем, кандыдатам гістарычных навук і палітычным аглядальнікам Евгеном Красуліным. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Ну что ж, давайте тады ўсё ж таки, хоць вы у нас і гісторык, але мы маем магчымасць праз гістарычную прызму, так бы мовіць, лінзу паглядзець на сённяшнія актуальныя падзеі. Самая свежая актуальная падзея, ну наколькі яна актуальная, гэта таксама пытаннічка, конечно, можа вы тут выкажаце сваё меркаванне, але ось толькі што у мінулую гадзіну былі падведзеныя вынікі галасавання на выбарах у координацыйную раду. Ну скажем так, нават как бы так сорамна казаць, что там асабліва было што подводзіць з улікам колькасці людзей, якія прагаласавалі. Ну як, ці можем мы сказаць, что гэтая координацыйная рада зламалася? Нясіце нам что-нибудь, нават не координацыйную раду новую, а что-нибудь іншае наўзамен. Тут так, ключавое пытанне, а што іншае? Ну, насамрэч... Про гэта мы з вами паговорым троху пазней. Варыянты ёсць. Гэтая падзея выклікае аптымізм, бо мы з вами зараз абмяркоўваем не чарговае там выказанне Александра Григорьевича, а хаця б тое, што тычыцца непасрэдна беларусаў, так, і іхняга выбару. Гэта ўжо вельмі неблага, бо, скажем, у мінулы раз, на мой погляд, па маіх адчуваннях, усё прайшло куды цішэй з выбарамі ў координацыйную раду, а цяпер вось, ведаеце, так адчуўся нават драйв гэтай палітычнай барацьбы, што безумоўна добра. А вось калі глядзець на сітуацыю праз прызму гісторыі, то атрымліваем гісторыю вельмі павучальную. Бо вось якраз некалькі дзён таму, 14 траўня, былі ўгодкі гэтага самага ганебнага рэферэндуму 95-го году, калі беларусаў пазбавілі нацыянальнай сімволікі. Но мало хто памятае, што тады з 14 траўня быў першы тур выбараў у Верховны Савет 13-го склікання. Вось я, хоць я тады бываў у Беларусі наездамі, мне гэта так адклалася у памяці. Па тэлевізары выступае, ну вось гэты самы мужик з зачосам, і кажа: а я не пайду на выбары, усё роўна падмануць. І вось тут мы зноўку, калі прыгадваем пра 14 траўня 95-го году, памятаем пра сімволіку, безумоўна, гэта істотнейшы момант у найноўшай гісторыі Беларусі. Тое, што вызначыла вось далейшы шлях, але не ў меншай ступені вызначыла і вось гэтае галасаванне ў першым туры ў Верховны Савет. Бо тут вось, ну, калі беларусы былі крыху дасведчанымі, калі б там былі зноўку палітычныя аглядальнікі, якія разумеюць, што з чаго вытекае і да чаго гэта прывядзе, яны б казалі: стоп, тут глядзіце, што адбываецца. На нашых вачах знішчаюць інстытут дэмакратыі, прычым адзін з самых істотных інстытутаў дэмакратыі, які закліканы ўцягнуць усё грамадства у палітыку, палітычную дзейнасць і галоўнае фармаванне будучыні. Нацыю палітычна дэмабілізуюць. Вось калі б у нас тады чыталі, напрыклад, Хуана Лінца, які вядомы тым, што даў найбольш такое ёмістае вызначэнне, што такое аўтарытарызм, што такое таталітарызм, а чалавек быў дасведчаны. Ён пажыў у Трэцім Райху, ён пажыў і ў франкісцкай Гішпаніі, так што ён на практыцы гэта вывучаў. Вось ён казаў адзін з момантаў вызначальных аўтарытарызму. Гэта палітычная дэмабілізацыя. Вось не трэба аўтарытарнаму рэжыму, дыктатарскаму, каб людзі ўдзельнічалі ў палітычным жыцці. Таму чым меней будуць удзельнічаць людзі ў такой дэмакратычнай працэдуры, як выбары, тым лепей дыктатуры. І мы, уласна кажучы, на гісторыі Беларусі, калі ласка, з траўня 95-го па кастрычнік 96-го прайшло, колькі, 1,5 гады, і мы атрымалі напоўніцу гэтую дыктатарскую мадэль, якая зноўку мае тэндэнцыі да развіцця свайго. І вось мы тут абмяркоўваем выбары ў координацыйную раду. Гэта добра, гэта цудоўна. Но паралельна з намі ідуць вучэнні аб прымяненні ядравай зброі з тэрыторыі Беларусі. Той самай дыктатурай, якая дэмабілізавала нас з 95-го году.
І цяпер, калі мы паглядзім на тое, што адбывалася падчас вось гэтай элекцыйнай кампаніі 2026 ў каардынацыйную раду, мы пабачым, уласна кажучы, тыя ж метады. Адна разница. Раней сидзеў перад экранам тэлевізару адзін мужик вось з гэтым самым зачосам, а цяпер там стузін, два тролляў, карысных ідыётаў, правда, там вельмі цяжка правесці мяжу паміж імі. І, канешне, гіганцкія сродкі ўбуханы ў тое, каб не даць людзям паўдзельнічаць вось у гэтай дэмакратычнай працэдуры. І тут зноўку мы трапляем вось у гэтае кола, што вельмі небяспечна, што людзі зноў палітычна дэмабілізуюцца з розных падстаў. Там страх, зноўку вось гэтае вядзенне на заявы, што нікому гэта не патрэбна, нічога гэта не вырашае. Зноўку прыгадваем так гэта мужика 95-го году абразца, які кажа: я не буду галасаваць, усё роўна падмануць. Вось чытаеш коменты гэтых ботаў і карысных ідыётаў, той же самы наратыў. І тут вось вельмі небяспечна для беларускага грамадства пасля ўздыму 20-го года зноў трапіць вось у гэтую, скажем, палітычную дэмабілізацыю. І таму я рады, што так жыва прайшла кампанія. Так, паўдзельнічала ў выбарах меней народу, но я б казаў, што гэта той тренд, які закладзены папярэднімі, скажем так, складамі каардынацыйнай рады. Вось гэта леціць уніз, і трэба ўсё ж такі упасці перад тым, як пойдзе ўверх. Вось калі мы дажывем па аптымістычных зноўку прагнозах і сцэнарах до 28-го году, думаю, там кампанія будзе жывейшая, чым вось была ў гэты раз. Дакладней, не тое, што жывейшая. Будзе ўдзельнічаць больш народу. З чаго? Калі узяць да ўвагі, можа быць, пэўным сэнсе там дзесьці тролі, дзесьці боты, дзесьці пакрыўджаныя, але дзесьці яно і праўда, што ў пэўнай ступені дэмакратычныя сілы, каардынацыйная рада у тым ліку, якая так і не здолела за ўсе гады свайго існавання патлумачыць шырокай колькасці людзей сэнс свайго існавання, яны сябе дыскрэдытавалі, людзі страцілі іх давер, расчараваліся. То бок, безумоўна, гэтыя словы можна как бы дзяліць, то бок успрымаць як тое, з чым бягуць адны, вау, ўсё, яны там канчаткова сябе утапталі ў бруд, можна рэальна глядзець і бачыць сапраўды і расчараванне, і недавер, і ўсё астатняе. То бок, з чаго? Вось тут зноўку вы сфармулявалі вельмі слушныя праблемы і вельмі слушныя пытанні. І цяпер зноўку пытанне ў тым, наколькі цяперашні склад каардынацыйнай рады здолее гэта ўсё, скажем, аформіць у больш высокі крэдыт даверу. І зноўку больш эфектыўную працу. Тут таксама трэба мець на ўвазе, што супраць каардынацыйнай рады і яйнай дзейнасці будзе працягвацца вось гэтая барацьба, будуць зноўку выкідвацца грошы. Гэта таксама радуе, бо гэта зніжае рэсурс рэжыму. Но тут усё ж таки так, пытаннячка да каардынацыйнай рады новага складу, наколькі яна здолее сфармуляваць вось гэтыя адказы, наколькі, не думаю, што беларусы будуць так анмас сачыць за падзеямі ў каардынацыйнай радзе. Но я думаю, што гэта будуць рабіць сродкі масавай інфармацыі, бо гэта ж зноўку, як бы тое не было, тая элекцыйная кампанія, якая прайшла, абудзіла інтарэс да гэтага дэмакратычнага інстытуту, каардынацыйная рада. І будуць усё ж такі следзіць, каб, дзеля хайпу, так? Дзеля таго, каб напісаць, латушка зноў аблажаўся. Вось, і гэта таксама добра. Гэта будзе чарговая Мельнікава, прыведзеная латушкай у каардынацыйную раду, усіх абакрала, усіх падманула і збегла. Дарэчы, наконт Мельнікава усе ж чакалі, вось калі будзе нарэшце смяротны удар нанесены па самой ідэі каардынацыйнай рады і з'явіцца на экранах Мельнікава, як там Пратасевіч з'явіўся ў свой час, не з'явілася, што хутчэй, скажам, зноўку узмацняе вось гэтае пачуццё пра найгоршы сцэнар у яйнай гісторыі.
І вось калі вярнуцца да дзейнасці новага складу Координацыйнай рады, ад гэтага, безумоўна, вельмі шмат залежыць. Вось ёсць спісы, ну, канешне, там коаліцыя Латушкі, Рух за свабоду, яны атрымліваюць большасць, плюс зноўку там еўрапейская Беларусь недалёка ад іх. І гэта ўсё, падаецца, яны вырашаюць. Но з іншага боку, гэта людзі, як бы пра іх не пісалі тыя ж самыя боты і тролі, гэта людзі, якія здольныя чуць, што адбываецца навокал. І яны таксама, ну, воленс, не воленс, але будуць рабіць высновы. Что думаете, у новым складзе Координацыйнай рады не знойдзецца умоўны Кныровіч, які будзе гаварыць, что там вот гэта большасць усё пад сябе падняла, устроила координацыйную дыктатуру і немагчыма апозіцыі нічога зрабіць? Дык, уласна кажучы, па-першае, такія Кныровічы, яны ўсё роўна ёсць. І, уласна кажучы, у парламентах такія прысутнічаюць. Ну, праўда, яны прысутнічаюць тым болей, чым ніжэй, скажем, палітычная культура ў грамадстве. Зноўку, для тых, хто думае, што няма высокай і нізкай палітычнай культуры, я магу казаць, што ёсць канкрэтныя фактары, якія дазваляюць вымераць узровень палітычнай культуры ў грамадстве. Дык вось, ну, беларусам усё роўна трэба прайсці праз гэта. Праз Кныровічаў, там, хто яшчэ, ну, зноўку не будзем гэта ўсё называць. Вось, но пытанне не ў гэтым. Пытанне, наколькі Координацыйная рада здолее прадэманстраваць сваю эфектыўнасць. Но тут зноўку пытанне, а што разумець пад эфектыўнасцю? Вось якая мэта перад Координацыйнай радай? Па-першае, Координацыйная рада, ну, далей я ўжо сваё бачанне так излагаю. Спадзяюся, мяне таксама пачуюць тых, хто прайшоў Координацыйную раду. Па-першае, Координацыйная рада можа быць пляцоўкай, дзе абмяркоўваюць законапраекты, і ў тым ліку і асноўны закон для будучай Беларусі. Вось калі ўсё пойдзе добра, і мы дажывем да пераходнага перыяду, вось развалілася Расія, тут жа паў, зразумела, рэжым Лукашэнкі, узнікае вельмі небяспечны момант, у які могуць узнікнуць разнастайныя людзі са стрэльбамі, пра што мы шмат разоў з вами размаўлялі, могуць узнікнуць вонкавыя гульцы, якія вырашаць скарыстацца вось гэтай мутнай вадзічкай, каб рыбку там палавіць. І вось у гэты момант трэба, каб у першую чаргу сілавыя структуры Беларусі, беларуская, і у тым ліку міліцыя, і беларускае войска, яны ведалі, хто бярэ на сабе далей палітычную адказнасць за будучыню краіны. Каб гэтыя сілавыя структуры дапамаглі вось гэтаму палітычнаму цэнтру падтрымаць парадак у краіне. Не дапусціць людзей са стрэльбамі, вонкавых гульцоў і гэтак далей. І вось тут вельмі істотна, каб у гэтага палітычнага цэнтру была прававая база. Бо на пустым месцы, ну, просто прыйсці і казаць, што а будзе так. Бо тут жа побач з'явіцца іншы чалавек і скажа, не, а чаму так, будзе так. Вось, і далей грамадзянскі канфлікт. Добра, калі не гарачы. Таму Координацыйная рада можа зараз падрыхтаваць вось гэты пакет дакументаў. Такія дакументы рыхтуюцца. Законапраекты рознымі цэнтрамі, рознымі палітычнымі сіламі. Вось Координацыйная рада, калі ласка, тая пляцоўка, дзе мы збіраем гэтыя законапраекты і выпрацоўваем тую базу, якая ўжо будзе базай пераходнага перыяду. Дзеля таго, каб прайшлі вось гэтыя перамены гладка і мірна і прывялі да патрэбнага нам выніку. Вось гэта першая функцыя Координацыйнай рады. Другая функцыя – гэта, канечне, прадстаўніцтва Беларусі на міжнароднай арэне. Вось зноўку тое, на што напіраюць боты, гэта на тое, што нікому не патрэбны рэзалюцыі, нікому не патрэбны гэтыя удзелы ў канферэнцыях міжнародных, нікому не патрэбна уваход, не патрэбна ў разнастайныя інстытуты міжнародныя, такія як, напрыклад, парламенцкая асамблея Рады Еўропы. А гэта тое, дзе фармуецца наша будучыня. Гэта праца з партнерамі, ось гэтыя рэзалюцыі, уласна кажучы, гэта тыя рамкі, у якіх потым будуць прымацца рашэнні. Так, гэта падаецца бюракратыі, но, выбачайце, дэмакратыя без бюракратыі не працуе. Гэта ў дыктатуры прыходзіць адзін, як ягоная левая пятка захацела, так яно і будзе. Неэфектыўна.
но затое вось без усялякай бюракратыі. І тут якраз Координацыйная рада можа адыгрываць вельмі істотную ролю як прадстаўніца Беларусі. Дарэчы, вось як бы што б мы не казалі пра папярэднія склады Координацыйнай рады, калі паслухаць замежных палітыкаў, якія мелі справу з гэтым, яны заўжды з такім прыдыханнем кажуць, што ну вы, беларусы малойцы, вы такое стварылі, вось у расейцаў там не зразумець, з кім размаўляць і пра што размаўляць. А у вас ёсць вось гэтыя суб'екты, з якімі мы можам размаўляць, і на падмурку меркавання якіх інфармацыя атрымленая ад іх, мы будуем далей сваю стратэгію ў дачыненні да вас. І не толькі да вас, да ўсяго ўсходнееўрапейскага рэгіёну. І вось тут зноўку знайсці, каму выгадна, каб не было такога інстытуту, як Координацыйная рада. Но зразумела тым, хто тыя ж хорошыя рускія, якім увесь час тычуць у твар беларускай Координацыйнай рады. Ну не толькі ёй. І кабінетам аб'яднаным, і офісам Ціханаўскай, што вось ёсць структуры, з якімі можна размаўляць, якія маюць легітымнасць. Вось расейцы паспрабавалі пару месяцаў таму зладзіць там сваё прадстаўніцтва у парламенцкай асамблеі. Ну, гэта так выглядала, скажем так, больш ніяк у параўнанні вось з нашымі жарсцямі вакол Координацыйнай рады. Так што калі гэтыя тролі дамогуцца свайго і ўсё Координацыйнай рады не будзе, абрадуюцца ў першую чаргу не беларусы, абрадуюцца ў першую чаргу расейцы, ну і, канечне, рэжым. Бо зноўку, вяртаючыся да паралеляў з 95-го году, любая дыктатура, для яе, як серпом па галаве, вось гэтыя дэмакратычныя працэдуры. Удзел грамадзянаў у палітыцы. Мэта дыктатуры выкрэсліць грамадзянаў з палітыцы. Вось спачатку дэмабілізаваць. Потым, дарэчы, будзе мабілізацыя. Вось калі аўтарытарызм перарастае ў таталітарызм, там ужо ідзе палітычная мабілізацыя, но ўжо пад лозунгамі дыктатуры. І там, канешне, добрага нічога не будзе. Вось тое, што адбываецца цяпер, напрыклад, у сістэме адукацыі беларускай, вось гэта тое, што, уласна кажучы, найбольш балюча б'е па нашай будучыні. Індактрынацыя дзяцей праз новыя падручнікі, праз сістэму адукацыі, праз настаўніцкі корпус, мілітарызацыя. Такое ўражанне, што ўся беларуская школьная адукацыя накіравана на тое, каб вырасціць войска. І зразумела, што гэтае войска не для абароны Беларусі, а зусім для іншых, далёка непрывабных для беларусаў мэтаў. І вось такім чынам, пакуль у нас існуе вось гэтая Координацыйная рада, у нас існуе спадзяванне. Калі вам не падабаецца, што там гэтая Координацыйная рада будзе даносіць да тых жа еўрапейскіх, там, амерыканскіх партнераў, дык, ё-маё, утварайце свой спіс. Збірайце ў яго людзей, мабілізуйце свой электарат. Ідзіце вось у СМІ да журналістаў, распавядайце, як вы бачыце вось гэтую дзейнасць, як вы бачыце, што трэба даносіць да еўрапейскіх партнераў і што трэба Беларусі. Дарэчы, я б на месцы рэжыма, можа, зрабіў бы так, што замест вось гэтых дзідос-атакаў, масіраваных, там невядома колькі сродкаў на гэта пайшло, на сайт галасавання, трэба было скласці свой спіс, таких там ахвотных вось тых жа тролляў набраць, вось, і потым правесці яго у Координацыйную раду, і хай ён ездзіць ужо з гэтым наратывам, карысным для рэжыма, што здымайце санкцыі, давайце больш візаў маладым людзям са статутнымі прычоскамі. Вось. І давайте увогуле сябраваць, і увогуле вам таксама бы прагаласаваць, таварышы еўрапейцы, за што-небудзь прарасейскае. Вось. Ну, тут крышачку дыктатура не дагнала, а можа і слушна паступіла, бо зноўку. Канцэптуальна яна б тады разбурала сама сабе заклікам да актыўнасці палітычнай. А гэта зноўку для дыктатуры смяротная ін'екцыя. Ну, а тут без дыктатуры хапала розных людзей, якія
с аднаго боку казалі про тое, что нам гэтая координацыйная рада не цікавая, але потым дзейнічалі по прынцыпу я 3 дні за вами бегла, як расказаць, як вы мне не патрэбныя. Шэраг таких людзей я бачу тут по некальку допісаў цягам дня прысвечана того, что там як... і радуе, что координацыйная рада ўсё ж таки выклікае вялікі інтарэс, і галоўныя выборы выклікаюць вялікі інтарэс. Але спадар Евген, вось мы тут шмат казалі про дыктатуры, якая там супрадзейнічала актыўнасці выбарчай кампаніі, ўсё астатняга. А калі паслухаць іншых актараў, дэмакратычных сілаў у тым ліку, то вынікае как бы выснова такая ёсць, што тое, што мы маем па колькасці прагаласаваўшых, па актыўнасці, гэта не столькі нават дыктатура вінаватая, а людзі, беларусы, таму што яны сталі сітуатыўнымі хаўруснікамі рэжыма. Вы нават ведаеце, про каго я кажу. Так, ведаю, про каго вы кажаце, і, уласна, я тут бліжэй, конечно, да гэтай пазіцыі. Бо то есть сталі хаўруснікамі. Воленс, не воленс, так. Яны дазволілі сабе дэмабілізаваць. Зноўку, я ледзь не стаў гэтым сітуатыўным хаўруснікам, бо я вам казаў, што доўга вельмі спрабаваў, скажем так, прайсці вось гэтую верыфікацыю сабе. Я думаю, я плюнуў. Калі б вось не ціснулі вонкавыя абставіны. Бо гэта вельмі цяжка, раздражняе жудасна, калі ты грукаешься ў гэты сайт, а сайт ніяк на твае гэтыя патугі не адклікаецца. Вось, так што тут, уласна кажучы, вельмі шмат. А можа быць, спадар Евген, можа быць, самі арганізатары выбарчай кампаніі, удзельнікі выбарчай кампаніі, удзельнікі там можа і удзельнік, хаця таксама, шмат зрабілі для таго, каб гэтай актыўнасці не было, пачынаючы ад арганізатараў, таму што людзі па выніку, хто раптам вырашыў, а пайду-ка я прагаласую, і калі ты не быў у кантэксце, куды ісці галасаваць, адразу незразумела. Дзе-то ты краем уха чуў пра 3 сланы. Раз, дзе якія 3 сланы? Нема ніякіх сланоў. Ты ідзеш на сайт координацыйнай рады, нічога нема. На сайт Ціхановскай праз яго не прагаласуеш. І ты думаеш, да пашло ўсё, калі не зразумела, куды тут трэба яшчэ шукай, дзе куды пайсці, а потым прыйшоў і не можаш прагаласаваць, як вось нават вы, чалавек матываваны. Скажу нават болей, я учора ўвечары сустрэў жыўцом чалавека, які ўвогуле быў ніякім вось чынам незнаёмай сітуацыі. Ён не ведаў не тое, што там, дзе прагаласаваць, ён не ведаў, што галасаваць не ідзе. Ён не ведаў, што такое координацыйная рада. Жыве ў Польшчы, адносна малады чалавек. Вось, так што тут так, ёсць праблема. Як такое можа быць? Вот калі пачытаць Усава, ён напісаў, што з кожнай дзюркі валіла інфармацыя пра гэтыя псеўдавыбары, которые нікому не патрэбныя. А тут вот бачыце, чалавек ідзе і не ведае нават... Вось давайте прыгадаем, тыя, хто бываў у еўрапейскіх гарадах падчас элекцыйных кампаняў ці пасля іх. Вось ідзеш па якому-небудзь Лісабону, и там, слухайте, там просто все заклеено плакатами, портретами, лозунгами, и бачишь, что так ідзе палітычная барацьба. У Беларусі до такога не прызвычаіліся, зразумела, чаму, зноўку прыгадваем 95-й год, дэмабілізацыя. Трэба вельмі ціха гэта зрабіць, каб людзі, вось як за савецкім часам прыходзілі, там пазначыліся, што я прыйшоў, а могуць і не прыходзіць, бо галоўнае ж не як галасуюць, а як лічаць. Дакладней нават як лічбы записываюць у протаколы. У 95-м годзе гэтага яшчэ не было, там яшчэ лічылі. Дарэчы, хоць выніковыя лічбы там не заўжды супадалі, магло быць 10-15% розніцы, як кажуць назіральнікі. А тут просто напісаў лічбу ўсё, нават не абавязкова прыходзіць на выбарчы участак. І вось калі у нас будзе магчымасць арганізоўваць сапраўдныя элекцыйныя кампаніі, вось я глядзеў у Facebook. Я таксама думаў, што я буду мала бачыць, і так і было. Вось можа апошніх выходных у Фейсбуку стаяла адносная цішыня, зноўку дзякуй ботам троллям, яны пушылі гэтую тэму, так што тут яны таксама карысныя звіркі месцамі. А вось з выходных так бачна, што пайшла мабілізацыя, народ пачаў посціць, што ой, я прагаласаваў, і падтрымаеце вось гэтых, не падтрымаеце вось гэтых. Дарэчы, вельмі добра, што
я не заўважыў паміж спісамі практычна вось чорнага піару. Тут на сабе зноўку вось гэты прарэжымныя боты ўзялі на сабе ўсю гэтую чорную працу. І, дарэчы, вось тут таксама пэўны аптымізм узнікае, што не было вось узаемных, ну, практычна не было, на мой погляд, вось наколькі я бачу. Можа, там, канешне, недзе ў кулуарах штосьці было, но практычна не было. Вось паралель з 30-ми гадамі мінулага стагоддзя, 20-е, 30-е гады 20-го стагоддзя, вось там палітычныя кампаніі суправаджаліся каласальнымі аб'ёмамі чорнага піару з розных бакоў палітычных. У выніку, вось калі упарта мажаш свайго суперніка, канкурэнта ў палітычным жыцці, палітычнай барацьбе, вядома якой субстанцыі, і ён табе мажа. Вынік які? У вачах грамадства ўсе замазаныя вось гэтым самым. Ось, і тут наступае цудоўны час для папулістаў, дэмагогаў, дыктатараў. Вось яны прыходзяць і кажуць, што вы на гэтыя палітычныя сілы глядзіце, што за парламенты там, гаварыльні гэтыя бессэнсоўныя, турыстычны турызм, фотачкі, канферэнцыі з лобстарамі, ўсё. Вось, да чаго гэта прывяло? Магу казаць і гісторык, бо я думаю, не ўсе ведаюць, не ўсе памятаюць. Гэта прывяло да усталявання ў шэрагу краінаў таталітарных рэжымаў. А таталітарны рэжым, як правіла, гэта мілітарызацыя, гэта экспансія. Тут нікуды не падзенешся, гэта заложана ў іхняй прыродзе. Вось як бегаюць цяпер па Беларусі з ядравай зброяй, так тады бегалі, дзякуй Богу, без ядравай зброі. І ўсё скончылася ўсяго толькі 70 мільёнамі ахвяраў. Вось гэтае мазанне адным гэтай самай субстанцыі. І цяпер, канешне, так проста мы не адкруцімся. Цяпер будзе ўсё горай, на жаль. І вось калі я кажу пра пераходны перыяд, да якога трэба падысці падрыхтаванымі і гэтак далей, гэта я дэманструю проста шалёны аптымізм. Бо з вялікай ступенню імавернасці давядзецца вяртацца на руіны, якія яшчэ будуць дыміцца, і прычым з радыеактыўным выпраменнем. Ды зноўку, хто будзе вяртацца? Тыя людзі, якія бегалі учора з ядравай зброяй, бегаюць сёння па Беларусі, яны ж цэляць, уласна кажучы, у каго? У тую самую дыаспору, пра якую кажуць, што ёй не патрэбна каардынацыйная рада, ёй не патрэбна вось гэтыя палітычныя цэнтры дэмакратычных сілаў, ім патрэбна штосьці вось канкрэтнае, там, каб пенсіі перавялі, каб песель выдалі, і там, скажем, легалізацыю завершылі. А насамрэч непакоіцца трэба хутчэй вось перспектывай ядравых грыбоў, якія паўстануць, у тым ліку і над тым горадам, у якім мы з вами цяпер квітнеем. Так што тут усё мы з вами аптымісты, но в рэчаіснасці яна куды больш змрочная. Але давайте трошечку, можа быть, про аптымізм, про сітуатыўных хаврушнікаў. Вам не падаецца, што ўсё ж таки гэтыя словы Анатолія Лябедзькі, дарадцы Святланы Ціханаўскай, былі ўспрынятыя шмат кім, як толькі яны з'явіліся, што ізноў народзец не той у вас, да? Ну, ведаеце, калі б гэтыя словы не прагучалі. Гэтыя словы не прагучалі б, калі б, ну, скажам, у выбарах паўдзельнічала, ну, прынамсі, большая колькасць людзей, чым на папярэдніх. А яшчэ лепш, ну, 1100 паўдзельнічала. О, вось тады гэтых слоў... Гэта трэба разумець, для чаго і ўдзельнічаць, і што мы выбіраем. Вось, так. І тут мы бачым зноўку, вось, дарэчы, паглядзіце, мы ж ацэньваем каардынацыйную раду по той працы, якая была раней. Вось, сапраўды, давайте прыгадаем, калі і як каардынацыйная рада ўзнікла ўвогуле. Ідэя, вось на першым тыдні пасля выбараў 9 жніўня 2020 года сабралося некалькі чалавек у штабе. І якая была праблема? Вельмі шмат было гарызантальных арганізацыяў, што цудоўна. Но іншая справа, што гэтыя арганізацыі ўсе выступалі са сваімі патрабаваннямі, што ўтварала, ну, такую дэзарыентацыю у тым ліку ў грамадстве. За што выступаем? Якая мэта ў нас? У чым? Вось, і ўзнікла ідэя, што гэта ўсё будзе збірацца вось на адной пляцоўцы дзеля каардынацыі патрабаванняў і дзеянняў. Вось так узнікла ідэя каардынацыйнай рады. А далей там ужо прайшоў механізм фармавання
які быў парушаны з самага пачатку, бо людзі, якім было даручана збіраць кандыдатуры, недэмакратычная працэдура, безумоўна. Бо там фармавалася, не абіралася, а фармавалася гэтая рада. Но з іншага боку, прыгадайце, там другую дэкаду жніўня 2020 году правесці выбары, арганізаваць у координацыйную раду было немагчыма, таму было вырашана, што вось давайте будзем фармаваць гэтую самую раду. Но людзі, якім было даручана збіраць кандыдатуры, яны гэтыя кандыдатуры выдалі да таго, як была праведзена працэдура, пра якую дамаўляліся. Што гэта ўсё мы ўзгоднім, паглядзім, хто туды ўваходзіць. Вось. А тут было абвешчана, прычым там былі такія аўтарытэтныя людзі, і адкатваць назад, крычаць: пачакайце, працэдура парушана, было, скажем так, не вельмі добра. Дарэчы, у выніку не трапілі туды некаторыя палітыкі, якія вось недавно прачытаў у Фейсбуку, піша там: дзякуй Богу, што тады працэдура была парушана, гэта выратавала нас ад турмы. Бо ўсе памятаюць, які лёс быў дэлегатаў координацыйнай рады, хто быў у той час у Беларусі. І далей таксама другі склад рады, таксама ён, власна кажучы, ён кааптаваўся ад розных арганізацый. Атрымалася тое, што атрымалася. Калі ласка, глядзіце, вось вам розныя арганізацыі, там не НАУ, не офіс утвараў гэтую раду, утваралі якраз тыя арганізацыі дыяспаральныя у тым ліку. Вось, атрымалася, што атрымалася. У трэцюю раду ўжо былі выбары, но калі казаць пра мяне, пра мой асабісты досвед, я вось там сунуўся у адзін са спісаў, паслухаў узровень, паглядзеў, зразумеў, што я тут нічога не магу зрабіць. Плюнуў на гэта, і, уласна кажучы, у мяне было расчараванне. Вось мяне тады яшчэ запрашаў той палітык, якога вы сёння так шырока цытуеце, Анатоль Лебедька, у ЭТР, там падыскутаваць пра координацыйную раду. Я вельмі песімістычна пра гэта казаў. Вось, меў рацыю, мяне гэта не радуе абсалютна тое, што я меў рацыю. І вось цяпер якраз была б магчымасць гэта выправіць. Можа, гэтая магчымасць і рэалізавалася, вось паглядзім. Бо зноўку, як бы тое там, як бы мы не крычалі, што ось гэтыя боты тролі дэмабілізуюць, запалохваюць, абсмейваюць, мажуць субстанцыямі рознымі, насамрэч яны ўсё роўна прымушаюць варушыцца. І вось гэтая кампанія прайшла больш жыва у параўнанні з папярэдняй, менавіта таму, што прымусілі варушыцца. І вось гэта, дарэчы, такі відавочны прыклад карысці канкурэнцыі. Нават калі ты не канкуруеш там з іншымі спісамі, но ты канкуруеш вось гэтай навалай з боку дэмабілізатараў, гэта ўжо ідзе на карысць агульнай справе. Бо ты пачынаеш больш, скажем так, унікаць у тое, што адбываецца, больш, добра возьмем гэтае слово, рэфлексаваць над сваёй роляй ва ўсім гэтым. Зноўку ты пачынаеш задумвацца, якія перспектывы, калі вось мы будзем заплюшчваць вочы на вось гэтую ўсю крытыку, справядлівую месцамі, прызнаем. Вось, і гэта ўсё ў суме прымушае паляпшацца. І зноўку, я цяпер больш гляджу аптымістычна на будучыню координацыйнай рады, но зноўку, гэта у тым ліку і назапашаны досвед папярэднімі складамі. Вось кажуць: вы былі ў папярэднім складзе, што вы там зрабілі, геть. Не, насамрэч, калі вы там не зрабілі нічога карыснага, вы ўсё роўна набылі досвед палітычнага жыцця. Палітычнае жыццё – гэта не тое, што калі гэты чалавек гэтага не зрабіў, значыць, ён не хацеў рабіць, ён вораг. Не, бо існуе вялікі набор фактараў, які ўплывае ў любым выпадку на вынік нашай дзейнасці, і у тым ліку на нашыя выбары. Спадарові, трэба завяршаць, таму апошняе пытанне. Так, Дарога піша: мне найперш дэматывуюць вось гэтыя выказванні Лябедзькі. Добра, хаця б што ён сказаў, гэта фактычна на фінішнай прамой гэтай выбарчай кампаніі, таму можа не шмат каго дэматываваў. Які лёс Кавальковай? Жыве сваё жыццё, сышоўшы з палітыкі. Так о выбарах будзем или о Лебедька? Усю праграму гаварылі о выбарах, Ян Віт. Троху трэба слухаць сябе, не сябе, а вот тое, што
гаворыць наш спікар Алябецька. Ну а як не казаць Алябецькі, калі гэта чалавек-будзільнік, ён прынамсі дыскусію хаця бы абудзіў пэўную зараз. Лепш пра Алябецьку, чым пра іншага чалавека на літару Л. Далі Бог. Гэта так. Я на завяршэнне хацеў бы сказаць яшчэ такую тэму. Вось была на выходныя такая закрытая дыскусія з прадстаўнікамі розных спісаў, не ўсе, праўда, дайшлі у моладзевым хабе, дзе у тым ліку зайшла размова пра потым нейкую змены рэформы ў каардынацыйнай радзе. І ўсе прысутныя уключна з цяперашнім спікерам каардынацыйнай рады, чальцом каманды спіса «Латушка і рух за свабоду» Бруханом казалі, трэба рэформы праводзіць, як толькі вось будуць там завершыцца, паставім пытанне, каб вот рэфармаваць, нешта змяніць і гэтак далей. Ну, хтосьці сапраўды будзе на гэтым настойваць, хтосьці можа зараз это казаў дзеля, так сказать, папулізма, а потым атрымаўшы большасць зноўку со сваім спісам пра рэформы всякія і не будзе думаць. Але у той же час мы чуем размовы про тое, што трэба гэтую мёртвую лошадь ужо зняць сядло і перакінуць яго на які-нибудь іншую структуру. Ну, да прыкладу, на устаноўчы сход, узгадываючы зноўку Павла Усова, які сказаў, што трэба, каб рада БНР абвесціла устаноўчы сход, каб на ім прысутнічалі усе магчымыя там структуры, інстытуцыі, актывісты, рухі і гэтак далей, і яны там вырашылі, як і што там далей гэта будзе. Такой устаноўчы сход. Рэальна? Падаецца, не першая ініцыятыва Павла Усова, толькі штосьці я не памятаю, каб хоць адзіная гэта ініцыятыва хоць неяк сабе праявіла. Размоваў у Фейсбуку шмат, але вынікаў штосьці не бачна. Ну, зноўку, я думаю, у Павла Усова і у падобных яму іншая задача. Якраз дэлегітымізаваць дэмакратычныя сілы, пазбавіць іх магчымасці прадстаўляць Беларусь на міжнароднай арэне. Вось гэта галоўная мэта, бо іншай мэты тут не назіраецца у гэтых выступленнях. Што тычыцца устаноўчага сходу? Уласна кажучы, так, вось калі мы кажам пра пераходны перыяд, по-добраму трэба было б устаноўчы сход, ну, які, скажем, напрыклад, складае драфт Канстытуцыі, які потым выносіцца на зацверджанне. На рэферэндум ці перад парламентам. Вось. Но іншая справа, што, конечно, парламент яшчэ трэба па нейкіх нормах вось абраць. Но тут мы утыкаемся ў ва што? Па-першае, у Рады БНР пры ўсёй нашай павазе да гэтага органу няма той легітымнасці, якую мае ўсё ж таки Ціхановская. І тут вялікае пытанне, наколькі легітымным будзе орган, які будзе абраны вось па ініцыятыве Рады БНР. Другое, мы ўжо сёння казалі неаднаразова, палітычная актыўнасць грамадзянаў, яна серпом па галаве для дыктатуры. Таму супраць выбараў у вось гэты, скажам, орган, так, сход устаноўчы, сутыкнецца з тым же самым, з чым сутыкнулася вось гэтая сітуацыя з выбарам у Координацыйную раду. Будзе тое ж самае, будуць гіганцкія сродкі выкінуты супраць гэтага. У выніку атрымаецца яшчэ больше нуль, чым, скажем, ну вось можна казаць, мы маем з выбарамі ў Координацыйную раду. Канешне, не нуль. Тут я пагарачыўся, як спадар Анатоль. Вось, вынік ёсць. Ну, ўсё, інтэрнет ўсё памятае, так же? Безумоўна, прад'явіць. Вось, і гэта зноўку станоўча на мяне, спадзяюся, паўплывае, буду фільтраваць базар у наступны раз. Больш асцярожна. То бок, Усаў так прапанаваў, давайте паставім гэта ў шэраг усіх прапановаў Усава, якія закончыліся нічым. Бо зноўку ёсць вось гэтыя палітычныя цэнтры, яны прызнаныя. І калі мы будзем разбураць іхнюю легітымнасць сваімі новымі, скажем, праектамі, такімі цікавымі, прыгожымі на словах, мы дасягнем толькі аднаго. Мы страцім сваё прадстаўніцтва, мы страцім магчымасць уплываць. Калі вы хацеце ўплываць, вось, Координацыйная рада, якая мае доступ да розных міжнародных і замежных інстытутаў і прадстаўніцтваў. Праходзьце ў яе дэмакратычным шляхам. Можаце не распавядаць там, што гэта ўсё фальсіфікуюцца выбары. Не. Гэта даволі цяжка з той сістэмай верыфікацыі, якая існуе. Гэта немагчыма
практычна немагчыма фальсіфікаваць. Пытанне толькі ў магчымасці мабілізацыі. Вось прайшлі тыя спісы, у якіх была больш высокая магчымасць мабілізацыі тых, хто за іх прагаласуе. Там уже можна глядзець, якія гэтыя магчымасці былі, чаму ў іх былі вышэй, у іншых ніжэй. Но факт застаецца фактам. І вось тут, калі ласка, фармуйце свой спіс, ад вас нават гэта грошай не вымагае. Дарэчы, на хвіліначку, наколькі я ведаю, праца ў Коордынацыйнай радзе бясплатна. Там няма ніякага бюджэту на гэтую працу для дэлегатаў Коордынацыйнай рады. Но гэта зноўку, гэта мы аднясем да звычайных наратываў. Любяць людзі грошы чужыя лічыць, і гэта даўно выкарыстоўваецца для дыскрэдытацыі палітычных апанентаў. Гэтае пытанне грошай. Вось, дык ідзіце туды і даносьце свае гэтыя самыя пазіцыі. Для вас сфармаваны інстытут. Дык карыстайцеся ім. А то вы як гэта барадатыя лесарубы сібірскія з анекдоту, якім далі бензапілу дружба. А яны яе паламалі, закрычалі «Ура!» і пабеглі валіць тайгу сякерамі. То бок, ставячы кропку, вы супраць устаноўчага схода, бо усавым я не адзін раз у Фейсбуку, там у іншых соцсетках бачу вось гэты наратыў. Гэтых разагнаць, там грантасосаў, крадуноў, там Хеўру Ціхановская, ўсіх астатніх, вот пакінуць сумленных і ўсё устаноўчы сход, і тады будзе нам шчасце. Усаў будзе вызначаць. Вось у гэтым пытанне. Таму, на жаль, няма часу, так, можна было зноўку прыцягнуць гістарычныя паралелі і прыклады устаноўчых сходаў у розных краінах, прычым гэта і ў 20-21 стагоддзі у еўрапейскіх краінах у тым ліку было. Праблема ў тым, што вось устаноўчы сход можна было б якраз у пераходны перыяд склікаць дзеля таго, каб зацвердзіць там драфты канстытуцыі, законапраекты і таму падобнае. Но гэта можна будзе рабіць толькі тады, калі будзе доступ да арганізацыі, паўнавартаснай арганізацыі працэдуры выбараў. Будуць усё роўна замінаць, но не ў такіх маштабах, як замінаюць цяпер. І зноўку здымецца фактар страху, і зноўку беларускае грамадства здолее прыняць у іх удзел. Дарэчы, можна казаць, вось у чым не пагадзіцца з спадаром Анатолем, тое, што патэнцыял у беларускім грамадстве дэмакратычнай актыўнасці застаецца вельмі высокім. І ад гэтай актыўнасці яшчэ, ведаеце, палітыкі будуць хавацца ў бульбу. Вось калі сапраўды ў Беларусі адбудуцца перамены станоўчыя і будуць абвешчаны выбары на самых розных узроўнях, вось тады я кажу, там будзе такая актыўнасць, што, я думаю, палітыкі уціхара будуць думаць, як бы гэтую актыўнасць знізіць. Ну што ж, тым не менш, выбары не толькі скончыліся, але і падведзеныя ўжо вынікі гэтых выбараў, і калі глядзець ўсё ж таки на тройку, то атрымліваецца так, што ўсё ж таки першае месца по колькасці галасоў, колькі б іх не было, але у адсоткавым вымярэнні заняла коаліцыя «Латушкі рух за свабоду» 42,26%. На другім месцы ідзе, пакуль не раскідалі, вось менавіта по месцах, у нас тут прынамсі, а толькі ідуць по нумарацыі спісах. Другое месца у еўрапейскага выбару 13,96, трэцяе месца рух воля 10,41, потым наступ 9,65, ну і хто тут, аб'яднаная грамадзянская платформа, здаецца, на пятым месцы, атрымліваецца 6,67. Вось, хопіць баяцца 6,34, да, вот так вот. Ну вось так гэта ўсё выглядае, я так разумею. Выбачаюся, я б тут дадаў, ўсё ж таки Коордынацыйная рада, як протапарламент, там не варта скідываць з разліку і тых, хто у меншасці знаходзіцца, бо іхні голас усё роўна будзе ўплываць на сітуацыю. Так што вось тыя партыі, тыя спісы, якія будуць мець меншае прадстаўніцтва, гэта не значыць, што ў іх не будзе ніякага ўплыву. Наадварот, можна разлічваць, што іхні ўплыў будзе, ну, скажем так, заўважны. Тым больш, што по вялікаму рахунку такой большасці інстытуцыянальнай у коаліцыі «Латушкі» няма, 42%, не 51, не 50 і далей пачынаецца палітыка, гэта коаліцыя. А могуць усе астатнія стварыць агульную коаліцыю, безумоўна, і
задушыць гэту іх вот так бы мовіць бальшыню. Цікавы, дарэчы, сцэнар мы прапісалі. Ну, паглядзім, ці скарыстаюцца ім, ці знойдуць сілы для нейкага такого аб'яднання. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што Яўген Красулін быў у нас у эфіры, гісторык і палітычны аглядальнік. Я развітваюся. Подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.